Вітанкі мої шановныя, сёння аўторак. Вітанкі мої сёння у нас будзе што? Сёння у нас будзе лонгдарк. Бачу, гук ужо пайшоў, трансляцыя пайшла, таму давайте адновімся спачатку. Так, занадта позна сёння пачынаю, але лепш так, чым ніяк. У нас ёсць 2,5 гадзіны прыблізна, можа трохі меней. За гэты час трэба будзе прайсці у сюжэтцы як мага далей. Пажадана, каб яшчэ гэта было неяк сэнсавана, правда ж? Прыемна частка гульні ў сэнсе таго, што музыка прышпільная. Вось, і ў мінулай частцы, калі вы памятаеце, быў сюжэтны паварот, які мяне, шчыра кажучы, вельмі здзівіў. Там з'явіўся як яго Мэтіс, бацька Донара, з якім мы не вельмі сябравалі, а Маккензі змагаўся. Так, чулівасць, адчувальнасць мыша адразу ўніз. Так. Дэнпыт, вітаначкі, рады цябе бачыць. Першы раз ты, мабыць, у чаце пішаш нешта. Там наша гэта Джессіка, ці як яе там завуць, пабегла. Я тут яшчэ не аглядаўся, таму, калі ласка, даруйце, мы... мапы няма нават, ёлы-палы. Так, зато у нас ёсць магчымасць бегчы. Чым скончылася мінулая частка? Тым, што мы гуляем за Маккензі. Частка з Астрад, яна перарвалася. Нешта там Астрад занадта перажывала і згубіла прытомнасць, калі акурат такі з'явіўся Мэтіс у дзвяргах. Вось, так што ідзем за Маккензі, паглядзім, што будзе далей. Ты чаго равеш так? Shit! They found us. Гэта гэты вязні. But they're closer than I'd like. Oh, we shouldn't have slept so long. After Black Rock and the river, we were half dead. Now we're gonna be fully dead. Забізяпа малая. We can make a run for the logging camp you mentioned. Може Make a last stand? і так. You thinking? I was more thinking maybe we lose them along the way. Не, тут шлях толькі один на керунку. Ви ж не I have an будете even better спускати idea. воду We'll знову. split up. You boost me up here, and I'll take Так, another березку path. сюди. Make some noise. That'll confuse them for sure. Во. With any luck, they'll get lost in the woods, and nobody ever hears from them again. Sounds like a risky plan. You have a better idea? Nothing's coming to mind. Just boost me. I'll lead them away. We'll regroup at the logging camp. Okay, but be careful. I have a bit of unfinished business with these Ага, clowns. ось They так aren't ось. messing around, Jace. Yeah, but neither am I. Льоха, вітаночки. Давай, малая, шуруй. Ля, які пальчатки у Up you нас. go. Thanks, І Mackenzie. стримуйся раней камінчик у Don't worry город. about me. Усе пазней і пазней ти хочеш написати, ні? Hey! Hey, convict assholes! Hey! Очмарець. Over here! Табі баба свістець навчиться. Не, слухай, Льоха, да халери праці, вельмі шмат. Зараз я, мабуть, нават падмяняю і на заўтра, на паслязаўтра, як тут не ведаю, атрымаецца, але выглядае пакуль што... Ну, рызыка такая велічэзная, што заўтра, паслязаўтра не атрымаецца пастрыміць. Я меўся учора паставіць на улік машыну і не атрымалася. Ну, проста не хапіла часу. І сёння атрымліваецца так, што, хутчэй за ўсё, таксама не паспею у гэтую бляха. У канкан схадзіць мясцовы, у жонт. Там быў шлях наверх, я памятаю. Ён куды мяне сюды прывёў, правда? Так і ёсць. От краху мерзнем, я бачу, у нас ніякага вопраткі няма. Давай падбяжым. Што гэта за мясціна? Штосьці я зусім не разумею. Гэта я так па адчуваннях, усё ж таки, гэта мусіць быць новая мапа, правда ж? Ужо чую ваўкі. Так, нейкая пячорка тут ёсць, дзе схавацца.
Снег пачынае. Вось гэта, бляха, непрыязныя умовы. Давай прывозьмем. Пячора, калі ласка, дай пячора. Не даюць. Крацей, туды быў шлях, сюды шлях. Я разумею, так, дзякуй, што разумееш. А ў чым сэнс гульні? Крацей, гэта мы зараз гуляем в інтэрм'ют, менавіта сюжэтны кавалак гульні, якая цягнецца ўжо з 14-го году. Hey there! Паўляты. Thank goodness. You had me worried. I set a couple of false trails. That ought to keep them busy for a while. Those idiots are not exactly experts at the great outdoors. Богудуры. I don't like this. Мне гэта You не see any signs of the падабаецца. logging camp yet? Nothing. What's that over there? Huh? Looks like something in the snow. I'll check it out. Good. Keep going. I feel like we're getting closer. Be careful. You too. Скоч сюди. Давай побач ісці. Бо я бачу, што я мерзну, а ти б могла б до мене притулитися. І сагрыць. Вось, карацей, гэта сюжэтная частка. Яна вельмі цікавая, прынамсі. Я памятаю, як першая часціна, другая, дарэчы, Why do I get the feeling глава. I'm going to be needing these soon? Мне вельмі спадабалася тым, што, ну, такі, ведаеш, яно мяжуе з нейкай містыкай, таму што яшчэ невядома, адкуль гэта вось, якія завецца божых на, ну, паўночнае зянне, якое ўсю электрычнасць павбівала і паруйнавала, карацей, усе гэтыя прылады. Ось, і з рэчаіснасцю, тыпу, там і мядзведзя мы лупендзілі нейкага там вельмі-вельмі моцнага гэтую дзідаю. Так, дайце я пагляжу, штосьці мне не падабаецца, у нас зусім усё халадно. Так, ваўнянае ўсё. Усё ваўнянае? Не, у нас нейкая вопратка ёсць, але ж я зусім не хапаю. Твои вітанкі. Каб мадам капыты не адкінула, вельмі хочацца. Гэта пра выжывачны кажаш. А сюжэтка троху інакш. Вось, карацей, прайшло 12 год з выпуску гульні Аулан. І вось выйшла нарэшце 5-я глава, тыпу апошняя, якая павінна распавесці, у чым жа все-таки цымус мясцовага свету, нарэшце даведацца. Я спадзяюся, што даведаемся, хто ўсё ж таки вінават у гэтых бурах магнетычных. Wolves. Will I ever be rid of you? Так, ну ён там грызе кагосьці, правда? Давай на всякі выпадак. А, дык яны там паўсюль. Паглядзі на гэта. У мяне ёсць фаер, я памятаю. Ну, адаб'емся раптам што. Бачу у мяне так. Я пераскочу тут? А, хер там плаваў. Я не пераскочу. Воу-воу-воу-воу-воу. Давай, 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 лупи його. Курва. Так, він же ж не пошкодив ні нічого. Так, кривавість, значить, хутко здохне. А ми як? У нас тільки переохолодження, добре. Ежа есть, нам треба просто знайти теплое место, каб согреться. А что, мужик, дзяўчына ж была? Паўтараю тут на пачатку ж, мы праходзім сюжэт, мы не гуляем у выжывач зараз. Мы зараз гуляем за Маккензі. Тут ёсць іншыя героі, ёсць свая гісторыя. Карацей, гэта ўжо 5-я глава, раптам што. Мы яе скончым, бо я казаў учора на струме, што... Так, ось я бачу трусы.
О, хатинка есть. Давай. Блять, подыми короля гэтага ябанага. Сука тупая. Маккензи. Вылюдок. Каменчик ён кинул под ноги себе. Ну нарешті. Вибачай, Льоха, але як ёсць. Пеў! О, гэта бляха голас падаў. Всё, хай трэці. Бегай, а мы пайшлі грэцца. Садзіць дуды. Так. Ах ты, курва, ты паглядзі, тут у нас няма нічога. Я падумаў, тут хата. Зато ёсць кацяло. І 2 барвенчыка. Так, гэта мне не трэба. Мне трэба знайсці нейкую схованку. Слухайце, у нас ужо палова хп. Трэба, каб было цёпла. Тут не цёпла. Гэта адкрытая пячора. І тут ні халера няма. Так, што я не заўважыў, куды я тут не прыйшоў. Туды наверх. Але будзе смешна, калі я падохну. Не, наверх я не пройду. Маккензи, что за холера отбывается такая? Так, крышу давай возьмем. А потом на слона пойдем, ну. С каменчиками. Так, там не пячора. Это что? Тут ляжыць дрэва, нібы яно павіннае, бачыце, перайсці кудысьці. Так, пуль. Так, давай паспрабуем вось такім чынам. Ужо траціна хп. Не, там нема. Так, тебе лихо. Тут не протиснуться. Мяркую, так, тут скала. Туды потрапить. Невядома як. Ой-ой-ой, карацей, давайте распаливать в огонь. Штосьці мне гэта не падабаецца ўсё. У нас запалки ж ёсць? У нас запалки ёсць. Толькі не гэта, а вось гэта будзем выкарыстоўваць. І вось так. А потом будем разбираться, куда тут ісці. Штосьці я не зразумеў. Недзе я штосьці пропусціў. Так. Брикет так само укинули. Усё. Тут нам будзе цёпла. Зараз павінны дачакацца, пакуль гэта ўсё у нас пройдзе. Давайте вось так вады зробім сабе. Па-першае, нам трэба зрабіць вось кары, каб аднавіць сабе хп трошки. Шыпшыну ще зраблю.
Закипання 2 хвилиночки. Что за музыка? Что такое? Сюди. Цікаво, что не почакаць. Усе не могут просто скипнуть на пробел. Вельми дивно. Так, давай сюда труса. 13 хвилин. Пьем. Так, это я беру. Тут мы шипшину себе ставим. А тут мы готовим ву. Это у нас что? Килограмм. Так, покольки у нас тут нема іншай ежи, то давай з гэтага труса мы таксама зберем мясо себе. 18. Ось так, давай. Гэтая мерзня у нас пяхота, ну што паробіш? Такое ўжо жыццё. Один. Угу. Так, тым часам. Паходняў трэба будзе набраць і з паходнямі бадзяцца, таму што у нас колькі каля вогнішча 9, но неблагашча. Ніяк гэта не паскорыць, на жаль, прыгатаванне мяса. Но то поклади уже як-небудзь. Так, шикоўна. Это з'елі. Давай яшчэ паўлітрыкі вады паставілі. Потым прыгатуем гэтага вось. Пойду паўзіраюся, куды нам ісці, бо я нешта не зразумеў. Так, мы прайшлі ад ваўкоў сюды. Тут знайшлі хаціну гэтую падбітую. Тут не прайсці. Там пячора я бачыў, так? Увесь у гульні адарваўся да ПК. Ну, ёсць такое. Чакай, тут у нас тупик. А, пячора, ёпта мать, ты паглядзі. І все, там нам будзе цёпла. Адзінае толькі трэба дачакацца як-небудзь. Калі тут усё перагарыць. Такі вуголь надвор'е ў Польшчы. А вы што пыталіся, якая там надвор'е ў Польшчы? Плюс 25 вчора было. Сёння абяцаюць 22. Вось. Карацей, вельмі цёпла. Так, тут 9, тут 4 хвилины, добре. Я нават покладу сабе ў гэтым у кішэню мясам, каб было на всялякі выпадак. Не адцягвай увагу на чатик. Ну, каму патрэбны гэты чатик, правда? Большасць, вядома, гаўна усялякага. Падаставаў ты Маккензі.
не ўмееш ты рабіць гэтыя паходні. Ну, хадзім. Дык што там, масоны? Вось масоны, не кажу. Масоны гэтыя паўсюль. Так, добра, мяска крыху ё. Гарбатка нават ё, калі раптам паставіць падагрэць. Ну, хп у нас, вядома, не надта шмат. Што такое? Я не бачу ні халеры. Как цябе трасца? А раптам я прапушчу, дзе вугельчык які. Гэта што за пячора такая? Так, чакайце, я завешу акно. Telling you, that was her voice. The girl from the prison. One that messed up all the systems. I didn't think it was possible. The way they ended up in the river. I told you they were still alive. Bullshit. You thought Mathis was crazy when he sent us after them. I mean, Mathis is crazy. What the hell are we even doing out here? You want to push back on Mathis? No. No way. We need this. After the fuck up in Black Rock, Mathis is on the warpath. We need a win. Otherwise, we'll end up like the others. Let's find these two and get back to the group. Mathis just said bring the pilot. He doesn't care about the girl. Yeah, but she and I have some unfinished business. Так, дзякуй, не падрубіў мікрафон. Цяжу, як заўсёды. Разважаю. Вось бачыце, што робіць са мною гэтая праца? Я, бляха, напалоў яшчэ думаю пра гэтае працоўнае пытанне сваё. І не там, і не тут адначасова атрымліваецца. Карацей, вось што б я вам сказаў пра праходжанне гэтай сюжэтцы. Што за дзеўчына мы гулялі за Астрыд? У гэтых непахісных млынах былі?
што зараз нейкія лакацыі такія ж сціплыя. Шчыра кажучы. Сціпла ў тым сэнсе, што не краявіду табе, а звычайна вось яна створаная з калідораў. Ты пойдзеш там у непахісных млынах увогуле па сутнасці калідорная мапа. А адзінае, што там была, памятаеце, магчымасць нейкія адгалінаванні такія невялічкія ад гэтага асноўнага калідора. І ўсё. І тут я бачу, таксама ніякай магчымасці няма ні ўправа, ні ўлева, ні даследаваць. Нічога, проста цісні наперад. І рыхтуйся да таго, што табе ваўкі жопу раздзяруць. Ну вось. This again. Я пра гэта і кажу. Адзін, другі. Ну зараз напужаем. Пытанне толькі ці направа ісці, ці налева. Ля. А, ну так, у мяне ж у кішэні мяса ляжыць. Давай. Вау. Я пакуль што мяса з'ем гэтае. Гаўняшкі шэрыя. А хадзем направо, не хачу налево. Хадзем направо. Так, напераду. Мы налево не ходим. Наша справа правая. Что? Бля, колькі іх тут, толькі паглядзі. А што б я рабіў без паходняў? Блядь, сука, які ж ты придурашны. Што ты мяне бесіш? Маккензі? О, глядзіце, там у нас трос. Ніхера сабе ваўчын колькі, бачыце? Што тут, што там. Да, халера проста. Так, ведаеце, зараз я возьму іншую паходню, таму што можа гэтая згасне. Хаця яна так доўга гарыць. Каб паглядзець. Так, я паспею спусціцца. На дол. Мы ходим 4 раза направо. Пролечился крыху. Так, усе тут ёсць цірэйша, ёсць. Так, мы знайшлі лесасеку гэтую, пра якую дамаўляліся з дзяўчынай. Дзе не толькі бярозавая гарбата у нас скончылася ўжо. Так, вось там яшчэ ежа ёсць, дарэчы. Трэба будзе прайсці залатаць, калі з'явіцца такая магчымасць. Бачыў, там дровы былі. Толькі наперад, і не кажы, мы ўзад не ходзім, толькі наперад. Перадвор'е чорнай скалы. Так, пакуль што возьмем. Так, добра, шпрыц маем. Гарбатка. О, ну ўсё, пачалося жыццё. Распальвач нават ёсць. Давай возьмем. Where's the good Цікава. stuff? Брухт. Усе шафы адчыненыя. Балаклава нават. Бляха, адшмураць проста. Вось што азначае сюжэтка. Гэта вам не выжывач на няпрошаным госці.
І запалочки ще. Пф. Що може бути лепше? Что у нас тут? Йо? Взаимно. А это что за шум такий? Это водоспад? Great. Так. A map. Maybe now we can find a way out of here. А чмуренная мапа. Просто лепше. Ну так, бачите, там рака. Там водоспад шумить, і рака шумить. Все бяры, усё гэта бяры, так. Все, тут нема Wonder ніяких who owns this адчиніць. stuff. Табі яка розниця, хто гэтым усім володає? Кави кубачок. Персиков. Каб не столько персиков у выживач. Я б нават не хваляваўся, што рэцэпту мы зробім. Бляшанку гэту паставім сюды. This'll come in handy. Не. Пігулкі гэтае гаўно. Кніжку не трэба. Чакайце, што я зноў учора у Windows заліп на другой ночы. Нішто сабе. Настолькі было цікава. Так, давай, вось мы скончылі лутацца тут. Давай мы зараз паглядзім, што мы можам зрабіць. 0,5. Гаўно, гаўно. Так, 0,5. Значыцца, гэта можна скінуць. І гэта, вядома, таксама. Так, шапку. Балаклаву. А сюды вось гэтую. Оп. І 2 градусы сабе здабылі. Так, далей што? Я там казаў, трэба на возера будзе падысці, правда? Таму хадзім. Оп, ты, ёпта, You made it. выскачала. Чартяка. Yep. Pretty sure I got those idiots turned around for good. It's gonna be tough to find this camp in the fog. What happened to you? You look like hell. Are those teeth marks? I met some old friends along the way. What do you have Старых against сяброў, wolves кажа. anyway? I Спаткав. think the better question is, what do they have against me? Good news. Looks like we're heading in the right direction. Right, great. Direction. Mine. Trust me. Дремер, My favorite. вітаночки, дякую I величезно за remember мою Atwood палату. telling me a couple of hikers went missing there last year. Search and rescue got in there but had to give up. Too unstable. And let me guess. We need to pass through it. Well, no, Ой, not if we Вадим, could find вітаночки. another way Бачиш, у up нас and трохи over змены. that mountain. Я вирішив прасці гульню, тому що вельми шмат дзеянняў робіцца на працы, і у мяне нема Unstable просто mine it is then. часу ўсё павырашаць. Except, I don't know if Ну, I то can бок, do it. я ж апошнюю серію зняў We'll go 2 тижні slowly. тому I'll help you. по сюжетці, і просто you літаральна don't нема understand. часу з гэтым займацца. I don't Тому ми go спочатку underground. закриємо Mine's сюжет, the а shit out of потім me. уже I'm протягнемо claustrophobic. задачі Okay Гальдера. then. There's got to be another way. Well, I guess we could find a Обойти way гори. around the mountains. Розумну But that гору would не take пойде, days. розумну гору обийде. Maybe weeks. I'm not sure we have that kind of time, Jace. Yeah. На дому гульню пройти після 270 днів I'm worried about виживання. Atwood. Там вже She's been 280. on her own for too long. Сюжет пройти. Давайте Let's get удокладнім. closer to the mine Oh, and see what we can figure Sekiro. out. Чому я раніше не Yeah, бачу її? I mean, it might be one of those mines that isn't completely dark. Our luck has to change at some point. Ух, стріляніна ніяка. Looks like tracks leading this way. I see footprints. Малая, ти такий собі слідопит. Shit! What was it you were saying about our luck changing? Time for the last stand, I guess. We gotta move. But where? Наприклад, Hear that? це так. The sounds of convicts getting closer? No, the other sound, like rushing water. Maybe the river switches back. Let's go.
Хадзім. Еба, а навошта вы мне згасілі паходню маю? Нешаноўныя мае распрацоўшчыкі. Так, я зразумеў. Давай. Падпалі. Хаця б крыху будзе гэтае цяплей. Пабегай. О, ля, Маккензі, мы можам падпаліць тут вяроўкі гэтыя. Well, that looks... It looks like a terrible idea. А мне падабаецца. I was trying to come up with something good to say, but it looks like a terrible idea. Папаўзлі. heights? A bit better than I am with fast-moving water, I guess. I'll see if I can find a way across. Wait here and keep an eye out for Mathis's goons. Will do. And Ну, take ёпта. this. Hopefully you don't need to use it. Be careful out there. Ракетницы Маккензі. не за гэтыя ракеты, набойчыкі не забудзься выдаць, а то самую ракетніцу даў, набойчыкі, так разумею, не даў. Так а чаму вы за гэтае вось не зачэпіцеся да не папаўзеце? Ой, халера, я думаў скочыць. Так, ну давай. Будемо туди. І, до речі, знову нам згасили походню. Ну, ёб твою мать. Мы гэта, слухайце, збіральнікі нейкія, як у старажытнасці. Бачиш шипшину, збираєш шипшину. Так, ну і... Зараз знову будемо мерзти, я бачу. Піди гранату. Міневіти я є, так. Давай, залазь. А калі мы будзем мерзнуць, трэба будзе распаліць вогнішча, ды пагрэць сабе гарбаты. Глушы рыбу на меты і горы. Сапраўды. Ля, ён пералез сюды. А навошта ты гэта зрабіў? Курва, дык у нас іншай магчымасці-то і не маем. Давай, распальвай. Бо зараз мерзнуць пачнеш. Можна не тут, вось тут не. Die if I don't warm up soon. Як мае справы, шмат працы, Міта і Гора, і, на жаль, не атрымліваецца ўсё укласці, і, магчыма, заўтра, паслязаўтра стрымоў не будзе. Я сёння ледзь выкраскаўся з Маккензі, блядь, не беси мяне. Говна кавалак. Вось, ледзь выбраўся на стрым, бачыш, толькі А11 запусціўся. Вось, а потым зноўку у гэты верхал трэба ісці. Так што гэты тыдзень вельмі складаны. Так, скінуць гэтае. Так, гэта мы пакуль што згасім. Воду. О, вось так, давай. У нас там, калі піць, у нас жа ж газіроўка яшчэ ёсць. Кавалачак мяса мы пазбавімся, каб не смярдзець. Так, 11 хвілінак. Трэба вось гэтыя паходні разабраць малыя. Нічога. Я таксама думаю, што нічога. Вось, дарэчы, учора усе справы павырашаў. Ды яшчэ застаўся час невялічкі на гэтага, на ведзьмара. Дарэчы, ён ракетніцу даў, а набойчыкі сабе пакінуў. Галнер, правда ж? Дзяўчына, ты як там?
з гэтай цацкай у руцэ. Все добра? Давай з'їдаємо. Да, бляшенку. А, ми не доїли суп, мабуть. Ну так. Давай тады вось таким чином поступим. 39. Ось так. Наступково. Пойдем шукать, як нам тут. Что от меня потребуется, до речі, ось я не розумію. Май. Ён не чапляецца, ён нічога не хоча тут рабіць. Чакай. Захаваць гульню. Перазапісваем. І што, скочыць, мабыць, трэба? Вы як лічыце, скочым? Наўрад ці вось тут нам трэба лезці недзе. Ну так, не падобна, што ён тут мае дазвол лезці ўверх. Заебал ты. Так. Гэта сюды. І гэта сюды. Ну, скочым. Так і ёсць, трэба было проста ісці. А можа ты не туды паедзеш? Можа ў іншы бок паедзеш? Бо там дзяўчына ж стаіць, чакае на нас. Скотч кажа 100%. Але яна і не ведае, што без набояў, ну. Так, прыгаднімае мажлівасці, якая здычына. Ну, так ужо ёсць. Скакаць тут, вядома, па механіках забаронена. А вось, дарэчы, уявіце сабе, што хтосьці на гэтых вось калысках. Ну ўсё, адчапляйся. Jace! Get in the cable car! І што мы зараз будзем тут? Дык, слухайце, вось хтосьці ж пасярэдзіне гэта ўсё кінуў. Мабыць, хтосьці быў і скокнуў у ваду, ці што? А нам прыйшлося вось так скакаць са скалы. Уніз галавою трэба было. Не, я не прафесійны самагубца, таму выбачай. Як атрымалася, так атрымалася. Okay, halfway! That was some fancy footwork getting across, Mackenzie. Давай, перебі... You impressed Так у яе, глядзі, є рукоятка Don't ask me how своя I'm ёсць. Hey! Why won't those assholes leave us alone? I don't get the sense that Mathis is a turn-the-other-cheek kind of guy. Think they decided to just kill us? I'm starting to get that idea. Цябе What are дакладна. we gonna do? We don't have a choice. I have to get you to the other side. But the convicts, you're heading straight at them. I'll figure something out. Малая, перабірайся сюди. Що за лухта? Що ідіотство ніяке. Чуєш ти? Не стріляй. Меці сказав, я йому потрібна. Адкуль яна з'являється? Не ведаю, гэта просто нейкая чарцяка. Нячыстик натуральны. Ну і што далей ты будзеш рабіць, прыдурачны Маккензі? Well. If it isn't the pilot. Well, hello again, guys. You're a long way from the burning prison where I left you. Mathis is gonna be very happy to see you again, asshole. Yeah. Happy to split your skull open, he means. I can't say the feeling's mutual. Get out, and let's get going. What about the girl? I told you, Mathis doesn't care about her. She's not the one he's looking for.
Look, guys! Shut the fuck up, man! Let's get going! But... Ow! Damn you! Don't be a hero, pilot! Or we shoot the lady on the other side! Okay, guys. You got me. Блять, що це було Holy такое shit! Get зараз? down! Давай, ви з пяткою. Ой, бля, Маккензі, ну йо. Ну ти просто... О, боже мой. Ну то ўсё. А раней нельга так было зрабіць. А дзе гэтыя, слухай? Where do you think you're going? Да. Сцэнар узроўню Тарантіна. Вядома, я жартую. Ой, містер 8-біт Патата, вітанашкі табе таксама. Рады бачыць. Where do you think you're going? Дэвід Лінч, мне падаецца, ўсё. Ён, калі паглядзець на гэты сцэнар, на гэты дыялог, ён скажа... Ён скажа, ну я ў гэтым жыцці бачу ўсё, мне такога ўзроўню не дасягнуць ніколі. Ну давай, давай, яшчэ пастой крыху. Так, а гэта, да рэчы, быў са стрэльбы. Mackenzie! Той у аранжавых нагавіцах, ён жа ж быў з рэвальверам, правда? Mackenzie! Маккензі стаміўся. Don't leave me here. Alone. А яны будуць стаяць глядзець, як пакаляют пана цікаю. Ну так. What happened? You've been shot. Ты усраўся ад таго, што з цябе стрэлілі, ты Think разумееш? so. Бля. А, добра, не пашкодзілі. I knew there was a reason I've been carrying this damn thing. Валізу, бляха, стрэлілі і трапілі. А дзе яна ў яго была, да рэчы? Як заплечнік вісела, ці што? Think we should get out of here? Не, давай посидзімо яшчэ крыху. Yeah. Арбаткі пап'ем, у меня Looks like там we're going кішэнькі through that была. mine after all. Ой. Ну, гэта выглядала недарэчна. Гэта выглядала вельмі няегла. I just need to catch my breath. Good idea. Wait Выдатная here. думка. I'm gonna look around. Чекай тут, а я буду оглядацца. Тут ніяких у шахті вугалю нема. There's the entrance to the mine. Практолог ведае адказ. Тут, падаецца, патрэбна не дапамога практолага, бо калі валіза там змяшчаецца, тут патрэбны Found a way такі in. нармалёвы шахцёр. I know. You don't like mines. I don't think you understand. This goes beyond not liking something. I'm terrified of them. Maybe I should stay here, and you can go on and find Atwood on your own. I'll scout ahead. А ты, галоўнае, у пячоры не усміхайся, каб зубы твае не свяціліся, і ўсё. I won't leave you alone І in будуць there. баяцца не ты іх, а яны цябе. Together. Ugh, I feel like I'm gonna be sick. Mackenzie, I'm sorry, but the only way I'm continuing deeper into this mine is if you find a way to light it up better than this. I'm sure Okay. there's a way to get the old light system working. Just give me a minute to figure it out. Так, ліхтари. Lights. Thank God. Nice work, Mackenzie. Ля, пхається як. Бучара якая. Так, тут так само ёсць I could use What the this. heck? дынамо-ліхтар. Is that poison gas? А метан?
Шлях для Джейс треба шукаць. Так, придушення. А можна паглядзець, як ён працуе? Так. Ой, ништяк. Вось такого выживач не хапае, слухайте. Та ўсё, супакойся. Вось гэта выживач трэба. А то, бляха, панапрыдумлялі. Рыбу лаві, каб масла было. Газ пайшоў па трубах. Кажуць, гаўно пайшло па трубах, а ў нас газ. Маккензі, куды ты ідзеш? Во, вугельчик, добра. 2 кавалачкі. Ай, зараз гасне. О, ля, я там пропустил ще. Ще один шприц. Гэтая скрыня мне не патрэбная. Во, это может быть. Чапіся. Карысно. Так, ну яго хапае на секунд 30, ты быў заебаўся яго юзаць? Та ну. Ён бы быў вельмі прыдатны, ты што? Так, усё, гэта выцяжка спрацавала. Jace, Yeah? an elevator. Let's go. Давай. Пацягнуліся далей. Нам вверх. Я б лепш вось так вось, пастаяўшы, пакруціўшы, а потым ужо What brings you out here? I'm пайшоў бы studying далей. underground Тут нічога такога няма. genes. But why way out here? Radio telescopes are usually built in remote locations to avoid interference. Honestly, the more remote, the better. Not when you have to walk to get there, though, right? Right. Нікуди не їдемо. А вось цікава, шахта карацей была... Вось гэта быў ніжні ўзровень. І мы падымаліся да яе. Божах, што адбываецца? Absolute darkness. Poison gas. I'm starting to feel like we're not meant to be here. Не, ну нас дакладна тут не бачыць. Ще на галаву нешта можа упасці, зразумеў. Так, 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 сюды, сюды. Подрубай. Is it food or... Воу! Столькі луту. Я не кажу. Close. It's lucky Jace couldn't see that. Я так розумію, в будь-якому випадку там було не пройти. How's it Занадто. looking over there, Mackenzie? This What place else? is confusing as hell. But I think we're getting somewhere. Капелюшок. Здимай з його капелюш. Маккензі. Вадим заманили, ну, забайтили. Это факт. Ну там же ж, бачили, ляжаў гэты. О, там можна не чакаць, пакуль ён разрадзіцца, можна яго пад гэтае падзараджаць паціху. Так, а дзе гэты быў... Я уже забыўся, во, апранай. Ты бачыш, дрымер, які карысны?
ліхтар. Просто очмуренний. Дымаем. Его можно заряжать параллельно, ну. Так, блядь, что отбывается уже? Так, вот, свікадзёр так само выдатно. Мабыць, мы можем гэта і здымаць уже, правда? О, легчэй дыхаць. Тут завал. Так, і мы вийшли туди, куди хотіли. Ну, кудись і вийшли. Ідзе я, што я, хто я, куди я. Бачу, што ліхтары тут не працуюць, значыцца, недзе тут побач павінна быць гэты пераключальнік. Во-во-во-во-во, зноў. I felt it too, Jace. This place is coming down on us? Not if I can. You figure out a way to light up the area ahead, and I'm right behind you. Yeah. Promise. Рацей нам толькі трэба асвятляць ёй шлях, больш нічога. А можа ёй ліхтарик гэта аддаць? Маккензі, не думаў, у цябе што паходні ёсць. Нам туди треба, чи куди нам треба? Looks like there used to be a ladder here. If you boost me, I can check it out. See if it's a way Давай. forward. Ну я чого так легче. Руку дай, я так само залезу, малеченька. Быстро, по кутах. Воду возьму. До речі, треба попити. Вітні Х'юстон хоче домінувати. Is that the А next це яна? elevator? Looks like it. Oh, thank God. Ось куди вона зникла. Яна не померла. І ми знову подимаємося вверх. Ми ж були не просто. Левел дизайн вельми таки сумнівний, щиро кажучи, ну поки що добре, не дарую ГТМ. Це все ж таки дробись. So, the hard case. What's that all about? It belongs to my wife. Ex-wife. Must be something important inside. Yep. Must be. You mean you don't know what's inside? Nope. And you're risking your life to bring it back to her? Yep. Mackenzie, Yes, Jace? you're kind of a strange guy. Right. Так, маєш рацію. Я міркую, ми усі згодні, що він трохи поїхавши. Каб чапляться за эту валізу. Так.
Так. Ah, Не дзіўны ён, не Thank дзіўны God. ён проста ёбнуты на всю голову. Ну так. О, гэта, я так разумею, мне будзе карысна. Што тут, кава у нас ще? Doesn't look like there's another way around. We need to cross this chasm. Открою вам страшную тайну, души пасля смерти трапляюцца, попадаюць у камп'ютарныя гульні. Так, глядзі, туды выйсці ёсць, туды нейкі шлях ёсць. Што ты хочаш? Подсадзіць цябе ці што? Вой, гэта мы ўжо бачылі механіку. Рэчы, неблагая механіка, мне падабаецца, вельмі простая That і... worked. Из-за палочки. Так. Маккензі, што за халера? Чым ты там чапляўся зараз? Так, тут што? Toxic gas. Вось яно што. То бок, калі б мы там дайшлі да гэтага, ўсё б ужо скончылася. У нас гэты болтарэз быў, і ўсё. Ён нічога не казаў, дарэчы, што яму тут штосьці трэба, але ж нам трэба тут, праўда, закуточак адведаць. Во, крэкеры. Штоўнейшыя крэкеры. Так, это у один бок шлях, Маккензі. Бо ўсе ведаюць, ты ног не падымаеш вышэй калена. Тут яшчэ нейкае выйсце. Кажется, апраніцеся. Ну, давай поглядим, что тут нам прапануюць апрануць. Never would have thought to look here. Так, мы будем I'm not проходить sure I праз can carry much забрудженную зону. Это уже 4-й, нават 5-й, я б сказал. Элемент, які у нас маецца. Так, а ось і болтарэз. О, болтарэз. Та-та-ра-та-ра-та-та. О-о-о. Заўважылі, які набойчык мне толькі што рукі трапіўся? Боты здымі з яе. Гэта вельмі цёплыя боты. Адзін. Зараз элемент будзе замяняць наш Маккензі. Адзін. А цікава, гэты атручваючы газ, ці ён не выбухае? Мне падаецца, калі б мы ў рэальнасці так бадзяліся ў газавых памяшканнях гэтых.
Природа нас бы хутенько поставила на место. Ну, альбо поклала у турну. Так, где малая моя? Ми сюди Might пайшли? have to drop some gear. То вядома. Зараз мы ўсё кинем. Ось я туди не хочу ісці. Оп. Можа гэта просто вуглекіслы газ, які назвалі як атрутны. Ну, шчыра кажучы, хавэшна, не ведаю. Так, ну мы ж тут можем повадзяцца, мне падаецца. Тут уже нічога. І святло трэба падрубіць, і знайсці нейкую выцяжку, бо малая тут не пройдзе без нашай дапамогі, правда? Так, вось святло. Так, а дзе? Ага, тут ліфт. Добра. Значит, в любом выпадку мы сюды б неяк потрапили. Так, зразумела. Тады не вытрачаем час, бяжым. Значыцца, там праз гэты мост павінна быць наша гэтая выцяжка. Так. Распали там запалку, проверь механику в ульме. Давай, Маккензи, You запаливай. leaving me here? Let me scout ahead. I'll find a way for us to get out of here. Suits Переживешь. me. Rather wait here by the light anyway. Ой, занадто хутко повернувся. О, треба фальшфейри, ти підпаліть і туди кинуть. Зараз, калі раптом знойдзем дзе-небудзь гэтае воблака газу, так і зробім. Гэта вада ці? Так, гэта вада. This pack is getting kind of heavy. Что ты ныешь, Маккензи? Ты горш за дзеўчыну, слухай. Астрад меней ныла пра тое, што ёй цяжка. Я не поглядел? Не поглядел. Да, раньше можно бахнуть кавы. У нас же там есть кава. Сапраўдны мужик, ну, сапраўдны мужик, ныя. Так, до речі, я пам'ятаю, у мене там було нечто такое, що можна скинути. Вот. Гэтаю. Так, 28. Запалку, то уже божух наобклаўся запалками. Нібы гэта нешта такое неверагоднае, до речі. Ось гэта скинем. Вопратку мы ўсю носим. Усю. А, не усю, я бачу, у нас есть кашуля. Ось гэтая. Яна у нас 0,363, а она так само 0,5. Так, холера. Ровно кавалок. Так, ну ежа у нас просто до холера. З'ешь. Так. Бляшенку скидай, бо она тебе не потребная. Так, этот там можно скинуть. Ровно.
Удачі, гарного струму. Дякую, величезний Вадим, дякую. Ты гэтае, заходь, калі што. Вода. Хтосьці Wonder тут... if I can drop any of this gear. Маккензі, я б, шчыра кажучы, от з такіх кутоў ваду б не браў бы. Хто яе там паставіў, адкуль яна з'явілася? Ты ведаеш? Я вось не ведаю. У мяне шмат пытанняў. О, ну гэта мне трэба будзе дакладна. Гэта рукоятка, каб ліфт падымаць. Альбо газ вентыляцыйны гэта. Хтось нассаў, ён такі, вода, ну, так я пра гэта і кажу. Закуточак. Ніякая не бытоўка, нічога такога. Ён проста ўзяў яе з кута гэтага, выцягнуў. Каладка. Усё, зараз, карацей, будзе эксперымент, бо я там воблака атрутнага газу гэтага бачу. Мы туды запулім. Факел. Ну, фальшфейер гэта. Так, а нам туды ці куды? Не, туды. Ось там жоўтенькая. Быў там газ, ці мне падалося? Так, мне падалося. А вось вентыляцыя ўжо. All the shaking and dust and shit is not giving me confidence about this place. In my experience, this is just what mines do. Just what mines do? What the heck does that Deep Well, breath, at least the James. ventilation system is still working in this place. Somehow. Так, это мы уже до лифту наближаемся. Навряд ці Elevator разрабы time, што Jace. зрабілі, калі можна від сонца распальваць вогнішча. Ну так. Не, тут мне нават сумніваў няма, што яно наўрад ці запаліцца, бо мне падаецца, яно б тады перашкаджала механіцы, што гэта проста крыніца святла. Простое, што у цябе ж запалкі у цябе ёсць вось гэтыя фальшфейры, і ты можаш прабягаць, ты мусіш прабягаць, бо памятаеш, у капальні Лэнгдона там ёсць шмат якіх калідораў, дзе яны гэтыя запоўненыя газам, вось, і святло проста вызначае, ці выжывеш ты ці не. What's it about? You know much about astrophysics? Ну, маецца на We're ўвазе scanning for наяўнасць святла. signals. Gathering data. What for? I think it's better if Dr. Atwood explains it. Sounds mysterious. You could say that. А у нас для этого ёсць паведамленне, якое мы вязем ад паляўнічага, дарэчы. Lights! Які ж быў Great! у загадкавым Now we can возеры. really see how dark this place Але is. яна пхаецца жорстка. Так, We might be ведаеце, pushing our luck, Треба but I піць. wonder if we can get that crane running again. I mean, not without power. I bet it has a manual setting. See if you can find a way to unlock the system. Could be our way across to the other side. Right. I'll see what I can find. You're probably looking for some kind of key. Sure, there's always a key. It's just never anywhere close. До побачення. Ну гэта ўжо, бачыце, яно не працуе. Ось як на мой погляд. Пераходы, там пераходы. Any luck finding that key? Still looking. Луту просто ачмурэць колькі. Ага. Яшчэ тут не просто ключ, а ключ ад крану нейкага. Шлях направо, шлях налево.
А чому вам просто не покласти ключ на підлогу? Чому його треба шукати? Это что? Походник. А ось і ключик, я так розумію. Ще банка кави. Так, ну треба вже скидати сніг, мені подається, гэтую надвагу, бо занадто шмат. Подобно, ведаеце на што? На платформерах гэта дзе... Great work, Mackenzie. Now get back over here so we can leave, okay? Дзе трэба было памагаць сваім гэтым... Ой, не калегам, як іх зваць, да божах-то. Так, а далей што? Ну вось ты там стала, а далей? А мы самыя куды? Тут же ж нічога не змянілася, правда? І там я нічога не памятаю іншага. О, ля, унізе там штосьці ёсць. Што, полезли? Це страшно. Давай так, як заўсёды. Захаваемся. You doing okay, Mackenzie? Yep. Keep talking. Hearing your voice is helping me І orient тексту myself in this нагадала. confusing Так, place. так, во. Справдовість гэтай аркады, калі там дапамагаеш паплечніку свайму. Там нічога. Так, ну туди, мабуть, ні. Давай спочатку сюди. There's got to be something useful in here. Так, шоколадка. Вельми корисна. Просто усраца, яка корисна. Тобі і так увесь заплечник їжею забити. We getting out of here soon, man? The second we can, Jace. Believe me, I don't much like this place either. Так, знову ліфт. І знову вверх поїдемо, правда? Jace, it's your favorite time. Elevator time. Let's get out of here. О, ну она сказала, что на этом все. Давай отсюда выбираться. Before, when you asked about my research with Dr. Atwood, Yeah? I'm not trying to be evasive. It's just. It's okay, Jace. We're not all cut out to be astrophysicists. It's not that I don't think you can understand it. Sure. It's more that the research is a little. A little It's a little fringe. fringe. Let's just say it's not exactly going to get written up in the regular scientific journals. You have no idea what Dr. Atwood's doing up here, do you? I mean,
Mostly. Mostly? Yeah. Mostly. Амаль што. І зноўку ніякіх дэталяў. Знойку маўнікай. Так, давай, круці. Оля, бах. Мы знайшлі бах. Мы круцім, а ён не круціць. It's only the dark. Nothing to be scared of. Wait, what was that? Што там? Візуальны лах, ну. Mackenzie, is this the way out? You seem excited to leave. Stop fooling around. I need to feel fresh air on my face. Access to Suzuki Radio Just gotta Telescope. get past this massive Suzuki. door. Suzuki заплатила за рекламу. Here, help me. Turn the other handle. Бля, живот Right. болит и что? Давай, Маккензи. Вой, моц. Ось так, тягни на себе. Что там у нас? Can we get Выйти. out of this place Добро. now, please? Right behind you. I think I Бах, can smell бах, fresh бах, air. бах. Так, ну все, давай гэтае хавай. Але ж голова ў яго трасецца. І што? Ага. Ну, учасно яны выйшлі. Well, Не, ну затое вас ужо гэтыя не good зловяць. news is nobody's Зэкі. going to be coming after us through that. Ну, можем спокойно ісці, куды вы там ідзеце. І не хвалявацца. Праз некалькі гадзін. Ну. Мэціса сустрэне. Ці кагось яшчэ. Радыётэлескоп Сузукі, гара Франклін, вышыня 2196. There it is. І Home гэта sweet home. Feels more like the ends of the earth up here. Тумні. We're above the tree line. The weather is unforgiving. But there's a peacefulness. Being this close to the ceiling of the world. У нас, до Words речі, I'd вопратка expected така from a собі. girl who grew up in the big city. Being up here does something to you. It makes everything seem less. Somehow. I think I understand what you mean. I hope we're not too late. Ну, ходім. Не тупіться. Оля, машина. А як тут машина опинулася? Ось там ёсць шлях нейкі. Прачытаць апельсин, чарнаслівы, зялёны чай, малако, козі сыр, калі знойдзеш. Код нашай абаненцкай скрыні 1859. Пераканайся, што цього разу вона даслала правільныя запчастыны. Інакше нават не думаюць цягты іх сюды. І памятай пра нашы пратаколы бяспекі, толькі гоцівка. Жадных імён і не згадваць, де працуеш. Нішто сабе канспіралогія у Айтвуда і каманды. Нават у краму не схадзіць нармалёва. Так. Не ведаю, варта тут нешта вывучаць, глядзець. Нешта тут ёсць. Тут абысці, там абысці. Тут, як заўсёды, усё разбуранае ці не? Не. Можна прайсці.
Ну, я так разумею, тут по сюжету уже толькі нас выпусцяць праз гэтую браму. Нічога няма. Мне б, шчыра кажучы, я не ведаю, нейкае футра, штосьці цёпленькае, бо срака мерзне. Я не ведаю, як яшчэ гэта вытлумачыць, што нам кепска. Зялёнае кола. Нейкія бабулькі дарваліся, каб размаляваць колу ў лебедзю. А ці збудуць зараз зэкі? А халера іх ведае. Тут же ж бачыш, нават Меці з'явіўся зненацку. Я не чакаў яго. Бо, ну, гэта выглядае троху несур'ёзна. Яны ж адбіліся. Маккензі адбіўся ад яго там на дамбе. Вось. І колькі дзён там Астрид прабадзялася, незразумела, але ж ён якімсьці чынам хутчэй апынуўся ў млынах за Маккензі, хаця па факце ён нават не ведаў, куды ісці, наколькі я памятаю. Маккензі ведае, куды ісці. Ну, такое. Дачакалася. А як яно працуе? Электрычнасці ж няма. Гей, што за лухта? Што ты ціснеш? Дзяўчына шалевшая. Тут навіны ад людзі пад'ехалі. На eBay можна ўжо набыць Steam контроллер за $400. 400 замест 99. Maybe nobody's home. Можа, нікого ў хаце нема. We Ну, could bang this door for hours and she might not hear it. The sun's gone and the temperature is а dropping. калі ўзяць каменчык па I'm вакенцах afraid. пакідаць? Wait, О, хтосьці там I think I hear something. корпаецца. І будуць жа купляць, вядома, што будуць Dr. купляць. Atwood? It's me. Доктор Кэтвуд. Jace. Джейс. Hello, dear. I'm very glad to see you again. Я вельмі рада цябе Relieved бачыць. even. Раз, пляч. Who is this? А гэта хто такі? Йобар. This is Mackenzie. He helped me find my way Маккензі, back to так, you. гэта Маккензі. You know how I feel Ти ж about ведаєш, як ставлять до strangers. чужинців? I know, but Ведаю, але мені здається, ён може нам допомогти. You kids had better come inside then. Заходьте, усередину. Учий. I need to drop something. What took you so long? I was starting to get worried. I ran into some trouble on my way back. You know the old penitentiary? Oh, goodness. You didn't end up there, did you? Yeah. Душа And нема. things got messy. But Mackenzie helped me out of it. You met this man at the penitentiary? Ага, сюди вогонь не Made it out пускаю. alive without him. Well, it sounds like you've had some adventures. I've also been busy with our research. Yeah? Any І breakthroughs що, while I was ніякі gone? перериви капаками не було? На жаль, ні. The whole facility Здається, seems to увесь be об'єкт перейшов у нейкий режим чекання. То мене почекати, бачите, мені тяжко як? Чому, до речі, ти так ідеш? Я ніби на гэтых... На кукишках иду. Давай, так, гэта мы скинули, тут скинули, тут скинули. Давай, гэта я поскидаю. Бо занадто тяжко уже. 37-35. Не, это так запрограммовано. Вітаю. Did you manage to pull our data from the scope before the power died? Вам так што, на жаль, не. Так штосьці сам пра гэта мне трэба з тобой паразмаўляць. Але спраш... А, я маю штось паказаць у сваім кабінеце. У сваім кабінеце. Control room. Кабінет. Все, я тут на место хадзіў. Так, тут яно ўсё раструшчыла, я так разумею. Пробуючы аднавіць жыццяздольнасць гэтага абсталявання.
It's nice and warm in your lab. Ваша лабораторія так How'd you тепла і manage that? затишна. Як вам It це seems that the вдалося? plant's geothermal backup is Окей, covered. термальні But радіостанції this досі seems to be the працювали. only room with the Це facility getting any єдина heat. кімната на всім об'єкті, де I've тепло. started sleeping in here, Я which почала is тут спати. convenient for Це my вельми research. зручно для моїх Any way we досліджень. can use the backup to А є power the спосіб rest of the використати этот facility? резерв, как Unfortunately, no. увесь At объект least, заживить. not without several time-consuming excursions to the substations Тільки providing как бы power to не the зробити lab. некілька вилазок But what about по our підстанції. research? Were you А able to pull потім the data з'явиться down from our ти last series машини of замовила scans? 3000 рублів. Also negative. I was Можно able to навіть і extract a более мені small подобається. amount of data before the massive power surge fried a lot of our equipment. Так, It's possible there might still be some remnants in the memory Что buffers, засталось but у we won't know буферах until the памяти, але power ми is не back дознаємося, покуль ні одним живленням. That's years of postdoctoral work down the tube. Роки праці. Под коту online. I will подкос. say, Мушу the сказати, small amount of data I was able to pull just before everything shut що я down встигла was зняти перед самим вимкненням. concerning. Вона тривожна. Яка Enough є to confirm вона? your theories? Ваша Theories? теорія? Які теорії? I hesitate to say more without Я б не access to стала more поспішати з data. висновами, What покуль I не saw could не easily have отримає been a нічого. glitch. Я ще побачила цілком шмат. Maybe. Можливо, можливо. I know that look in your eye, Dr. Atwood. You found something, didn't you? I shouldn't say more until we can get the data. And now that you're back, we can put our heads together and maybe find a solution. That said, it might be best to remember our security protocols. If you're referring to Mackenzie, he can be trusted. If my suspicions are correct, I'm not sure we can take that risk. Look, I'm not here about your research. Маккензі, Then ти why повинен are передати меседж від польовничого в інтерв'ю. Find Sent here by whom? An old trapper living in a cabin Старий somewhere near a звіролов, що place живе в called будиночку Mystery біля Lake. таємничного озера. Trapper. I don't know anyone out that way. Guy by the name of Jeremiah. Grumpy guy, but he didn't strike me as the frivolous type. It was important to him that I find you. Well, what was the message? It's a bit strange. He said to tell you Wintermute. Wintermute. That's what he said. Jeremiah and Wintermute. I haven't heard those names in a long, long time. Are you okay, Dr. Atwood? What's this all about? It can't be. Dr. Atwood, What does it mean? It means Алкашка things are 100%, much, ну, much worse than I feared. are you going to explain any of this? I need to think. Please leave me now. I need quiet to think. не, ну ти ж мревша паскуда, ну. Well, Ми тут перлися праз полвиспи. А яна така, ідіть нахуй, мені подумати треба. come on, Mackenzie. А у мене сякера ёсць. А у цябе, дарэчы, была гэтая... Іра сабе її колбасить. Попхнула мяне. Чуеш ты, быдло? When she gets Выходи. like this, it might be days before she comes out of it. We may as well try to get some rest. I won't lie. It's been a while А, ну since I так, had a глядите, proper у нас sleep. уже стомленность на I все. hear you. My room's in the workers' quarters out this way. There's plenty of empty bunk rooms. Take your pick. I will do that. And a kitchen with food, if you're hungry. Thanks. Ну, у меня I'll check it ежи out. шмат. Thanks for your help today, Mackenzie. Not a problem. No, I mean it. I I never mean would it. have made it through that mine without you. Or the prison. Только шахту. Or the logging camp. Or Good night, Mackenzie. night, Jace. Злити, морози, воно з краю червоний так. Ось слухайте, ось так завсёды дапамагаеш гэтым дзелкам, дапамагаеш, а яны потым дзякуй, і дзвер зачыняюць перад носам. The past few days are really... Магла б хаця б кавы запарыць. Дзякуй. I'm gonna need to rest soon. О, ліхтарик ёсць. Звычайны, так, але ён выбірацца персікі. А
патэльні гэтыя не бяруцца, наколькі я памятаю. Wonder if this is any good to eat. Добра, бяры. А, гэта не бяруцца. Whoa. Ніхуя seen that much сабе! food. Well, feels like years. Ніхуя сабе, уяю. Вы уяўляеце, колькі тут усяго? Ёпта мать. Ачмуреть просто. Wonder if the owner's around. Ух ты, ёпта. И рыба, ё. Ну, мяса не, дякую. Там уже посмажанное. Ну, шмат чаго тут, короче. Нават не ведаю, ці патрэбна мне столькі. О! Вось гэтая халера мне патрэбна. Вось гэтая мне патрэбна. Is it food or... Давайте вось так зробім. Тут мы аптымізаваліся, а вось з ежы трэба ўсё гэтае скідаць. Ось, таму што нам столькі не патрэбна. Так, і гэтае давай. Не патрэбна, і гэтае гаўно не трэба. Гэтыя 3 пакіну сабе. І вось гэтыя 3 таксама, і вось гэтыя. Все гэтыя бляшанкі, шакаладкі, крэкеры. Крэкеры я пакіну. Ну і гэтае мяска мы перад выйсцем з жаром штосьці. Хай прыбяруць потым за мною гэтыя дзеўкі. Короче, а тут штосьці будзе з адзежы? Не, дзякую. Я ежу ўжо не патрабую. Можа, нейкая не ведаю там. Кацяловка. Не. Гэта давай сюда. Гэта сюда давай. Беларус дыскарп усё запхаў у кішэні. Так, чакай. Паверні мне вось гэта, ага. Всё, так. А дзе мне тут спаць, дарэчы, ці што мне трэба зрабіць, чакай. На кухні троху адпачыць. Як яны сабе ўяўляюць, што я буду адпачываць? Спальніка ў мяне няма. Гэта так. На усялякі. Ложка тут няма. Гэта зачынена. Шафы. Ось тут можа быць, дарэчы, вопратка нейкая. That'll come in handy. Хай будзе. Выдатна. Гэты набор для шытва, гэта выдатна. Так, запросили чувака додому, а ён ускрыл лому все шафы. Так, мы умеем. Про гэта відосик бачу, некае дзяўчыне ў аэрапорце не дазволілі правесці тэкілі 07, дык яна, каб не выкідваць, у адзін лыж высмактала. Гэта вядомая такая праблема з гэтымі аэрапортамі. Так, тут можна рукі памыць. Душ зрабіць сабе таксама. Халера, дарэчы, вось дзіўна, што ў шафах не было ніякай вопраткі. Непрыемна. Вопратка мне патрэбная. Усё, пойдём спаць. Што адбываецца? It's getting worse. We have to do something. You
Мусім штосьці зрабіць. Ты паабяцала дапамагчы, ты казала, што у цябе ёсць штосьці, каб дапамагчы. Астрад, стан пагоршуецца. Ты гэта разумееш як ніхто. Так разумею. І што гэта такое? Знайдзі спосаб, вырушай сюды як на хутчэй. Астрад адсюль бегла. No. It's been years since we... I haven't asked him yet. We don't have time for this, Astrid. You need to do this, and soon. I will. I'll fix it. I promise I will get there. I'm afraid it's happening again, Astrid. I'm afraid we'll lose her this time. That's not gonna happen. Hurry, Astrid. Пашайся. А якім чынам Маккензі пра гэтае ведае? Вось пра гэтую размову. Ён у кабінеце зараз Астрад. Ну добра, зараз скончым глядзець. Пасьянс хтось раскладвае. О, гэта што, карты як iPhone? 3D-фотка. Джокер. Аднаяйкавыя яны. Каралева чамусьці Астрад. Гэта нейкая ўжо іншая, проста карта файт. Ты спіш, Маккензі, карацей, я зразумеў ужо. А гэта у нас Мефусаіл, падаецца, яго так звалі. Мефоць. Wake up, Mackenzie. Пачынайся, Маккензі. Пачынайся. Зяне. О, трус. Wake up, Mackenzie. Трасца, мне паведамленне не прыйшло. Вітаначкі, ВРВ. You're awake. Atwood wants us to meet her in the control room. Это Twitch. I think she was up all night. I have to get the hell out of here. Не кажа, трэба бегчы адсюль. Куды, пытанне? Толькі дзе гэтыя млыны знаходзяцца адсюль? Ці далёка, ці блізка? О, звычайная парка, красоўкі наврад ці мне патрэбныя. Давай паглядзім. Сюды спачатку паглядзім. У нас вось гэтыя 0,8, то бок 1 градус, а гэтыя... О! Усё. Something's gotta go. Іх бы, дарэчы, разадраць, каб у нас была скура, і мы маглі сабе адрамантаваць вось гэтыя боты. Так, потым 0,4, так, апранаем. І у нас другая ёсць. Апранаем. Гэта у нас 2 градусы дае, а гэта і гэтая 2 градусы дае. Шыкоўна. Угу. Не, ну, гэтая мы скінем. Ось нема, дарэчы, яшчэ нармалёвых пальчатак, нагавіц і падштаннікаў адных. Так. Я ж магу зараз вось тут проста седзеш і... зрабіць рамонт адзежы, вопраткі гэтай сваёй ці не. На апошняй картцы мусіў быць гранік. Як імбовая карта. Якая не контрыцца. Пусты куфар. Дзе ж вы такое бачылі, пустыя куфары? Не. Турыстычныя чаравікі, не. Такая у той маёй. 1 куфар быў.
Лыжная куртка, нарэча, лыжная, гэта табе не Maybe абы there's to што. leave something behind. Не, гэта дакладна не, і гэта не. Так, тут усё. Тут мы зрабілі. Кухня, кухня, кухня. Там мы все облутали. Тут что у нас? Ну, я так разумею, нам все ж таки даюць магчымасць, бачыце, падрыхтавацца да выйсця. Там мы выходзілі, давайте такім чынам мы зробім. Боты ёсць. Дзе тыя боты? Вось гэтыя боты. Трэба іх сабраць. Разабраць 1,5 гадзіны, і скора у нас ёсць. Затым мы будзем вось гэта рамантаваць. Тканіна патрэбная, так. А у нас тканіны няма? Сур'ёзна? А тут ніякіх, слухайце, фіран няма? Каб іх налутаць. І гэта не налутаць. Так, вяртаемся. Тую вопратку, якую мы не хацелі браць, трэба разрабіць на тканіну. Нічога тут не ляжыць, падушку тут не пачыкаць. Too much stuff to carry. Тканіны ты. Бачыш, што робіцца? У нас дэфіцыт тканіны. І гэта не дзіўна гучыць. Так, разабраць. 2. Так, сюды. Рамонт. Я вельмі спадзяюся толькі, што ў нас все будзе successful, так званы. О, 100% шыкоўна. І гэту яшчэ мы таксама адрамантуем. Так, усё ці не? Куртка як гэтая? 1.1.56, то бок яна лепшая вось за гэтую. Вось гэтая куртка, лыжная. Але мне трэба тканіна. Тканіна, каб адрамантаваць. І, дарэчы, тут самі гэта адрамантаваць будзе. Паўградуса, дзе ўзяць? Дзе ўзяць, дзе ўзяць? Падаецца, на куртку гэту трэба будзе 2 тканіны. Я памятаю, быў гэтая камізэлька. Вось яна. Сюды давай камізэльку разабраць. Яшчэ пальчаткі гэтыя. Так гэта што, новае праходжанне? Сюжэт гэта? Гэта сюжэт, таму што іншага часу няма ў нас. Сюды, так. Вось гэта мы рамантуем. Адразу 2 тканіны яна скарыстае і 89. 89 і 1.8. Ах ты, курва, с гэтымі адсоткамі наебал. І нахер у такім выпадку. Так, вось гэта. Так, і гэта мы таксама. Ля, Соника стоит на месте. Так, 81. Я казаў, гэта трэба адрамантаваць, правда? Джинсы. Не ударвалася. Курв. Мінус тканіна. Так, добре. Ну, хотя б так уже, слухайте. Пойдем. Насколько тут? 20 хвилинок ще засталося.
Усё яшчэ зачынена ў да? So many locked doors. It's almost like they don't want just anyone wandering around here. Цябе гэта дзівіць? На палічках нічога. Ну, такое себе. Давайте, баба, распавядайце, што у вас тут. You look like you could use this. There isn't enough coffee in the world, believe me. Glad you could join us. It took me all night, but I think I figured out how we might be able to retrieve the data in the memory buffers. It's risky, but I don't think we have a choice. I would love to help, but there's a place I gotta be. I delivered your message. I got Jace back to you. My work here is done. There are other people who need me. Listen, Mackenzie, is it? I'm not a trusting person by nature. But if John trusted you with his message, John? Який Джон? you know him as Jeremiah. Oh, so you do know him. Yes, it's a long story. Suffice to say that if John trusted you, I will also be forced to trust you. Like I said, I have stuff to do, so don't feel obligated to include me. Mr. Mackenzie. Just Mackenzie. Mr. Mackenzie, whatever important thing you think you need to do, I promise you, it's not more important than this. This might be the most important thing anyone has ever done. I'm listening. I have an idea for how to retrieve our data from the memory buffers, but to do that, I need the power back online. Sounds like a tall order, given everything. Normally, I'd agree. But the Suzuki telescope was built with a very specific purpose in mind. It's electromagnetically shielded. Exactly. See, the whole reason this is up here is its location not only allows the telescope to broadcast and receive signals from space with almost unprecedented clarity. Like I said in the mine, why else would you build a radio telescope in such a remote location? But the area's geological and geothermal characteristics lend it some very unique attributes. Look, I'm not a scientist. Can you flip a switch? That I can do. Perfect. Look at this map. See Мне these подается, three нас black только что rectangles? опустили. These are substations for the station's geothermal plant. I thought you said it was only enough to power the heat in your lab. Currently, yes, but the system was designed to power the whole facility. The project was mothballed several years ago, and only the small feeder line left open, which is what is heating us right now. But the main line was mostly operational when they shut it down. Okay. If we can get the full system back online, we might have enough power to fire up the mainframes and pull the memory from the buffers before... Before what? Before the memory gets wiped. Forever. So the only way to maybe retrieve the data is to possibly get the system going long enough to pull the data down, and if we fail to have perfect timing, the data, my life's work, will be deleted. Forever. Our life's work. What do you need me to do? In each of the three Рубильник substations, рубить. you should be able to find a bank of physical switches. They're currently in a kind of testing mode. Prime them and flip them to active. And, with any luck, we'll have power. А сколь вядома, што яно не гэтае халера, што яно не пашкоджанае. Okay. Sounds easy enough. Problem is, once you start one substation, you'll have to hurry to the next. Normally, they would be turned on simultaneously by multiple crews. Here,
you'll be on your own. If you take too long, pressure will build up in the system and probably create a catastrophic explosion. Right. Let's avoid that. Tell him. Tell him what? You know. Oh, he'll be fine. Tell him. Мені подобається Tell me єйний what? оптимізм. Well, you might not be alone out there. Huh? You might have noticed wildlife has been acting a bit strange lately. Since the Aurora first appeared weeks ago. You don't say. Well, for some reason, it's even worse up here. А дайте мені стрельбу Our просто в working руки. theory is the altitude and proximity to a range of anomalous geological strata. It's okay. Strange wildlife I can handle. Great. You'd better get going. What's the hurry? You need to be back before the next Aurora. А, зрозуміло Why все. can't things ever be easy? Нікуліна. If my calculations are correct, we're due for Це another правда. burst of heightened Подобно на Aurora это персонажа activity very Никулина. soon, which means the unshielded parts of the system will be vulnerable. Last time, the system shut down following emergency protocols. This time, there are no more protocols to protect the system. Another blast of geomagnetic activity like that, and the whole system Вот could что go up in они flames. придумали директору, Right. как показать, что данные No захованы. And Простое, what's so что была important about некая this data anyway? Please оборона. hurry, Mr. Mackenzie. Get this Перший done, and I кордон, promise перша you all межа the оборони. answers your curious heart desires. There's a supply room by the entrance we came in at. You're gonna want to grab some warmer clothes and whatever else you think might come in handy. Вядома. Калі там ёсць, вядома, ўсё возьму. Так, я наказал там. Ось тут подається, так? Kitchen. Ды ключик же ждали. Так, сюди. Падатыць да наведвання геатэрмальных падстанцыяў. Гэта у нас што? Я з сабой цягаю? Рэспіратар. Пра рэспіратар мы ведаем, мы ж гулялі ў выжывач. Дзе, дарэчы, падрыхтавацца, яна кажа. Я ж казала, мы ўваходзілі і праходзілі паўз кабінет. Вось я тут бачу кабінет. Я так разумею, мова не пра гэты вялася. Значыць, тут недзе было яшчэ. Па гэтых калідорах, ну гэта выйсці вонкі. Ну, а наша гэта ўсё. This place is a bit of a maze. Та дзе ж ты, калідор адзін? Тут увогуле ніякіх індыкатараў няма. Так, добра. Time to gear up. What have we here? Вайсковий стимулятор. Експертна напряжно використовується лише в крайніх випадках для відновлення стану. А як він відрізняється від червоного, мабуть, більше дає гэтых ХП? Так. Wonder if this is any good to eat. Пакіньте гэтую ежу. До речі, можна було б взяти... А, спортивне, не дякую. Спортивне можна взяти тільки для того, каб тканину собі зробити. I think I can use this. Джинси. Джинси Маккензі, шалік так само краніця. Нормас. Шиковно. То, що треба. Зелененькие набойчики, га? This stuff will come in handy.
Секера. У меня была секера ж, правда ж? Теплый пакет некий, кошки. This pack is getting kind of heavy. Так, армейские штаны, ноговицы. Яшчэ адны, джинсы. Ну ўсё, бляха, толькі паглядзіце, колькі тут рэчаў. Hope I can still eat this. Жылет пуховы, не, гэта мы скінем шинелі усялякія, курткі, ліхтары. Так, давай я адсюль выйду і вось там буду скідаць усё. Так, рэж капусту. Усё набраў. Так, хадзі сюды, у нас тут былі вось гэтыя, апрануць, а гэтыя разабраць. Яшчэ. Так, гэта мы спартыўна апранулі? Бо гэта вось мяне тое, што мне трэба. Во. Так, добра, гэтае мы... Опа, 61. Тут 72, але гэтае трэба будзем рамантаваць. Так. 0809. Армейские. Были ще армейские, памятаю. Во. А гэта што зімовыя ж нагавіцы. Так. А зімовыя лепшыя за армейскія, наколькі я памятаю. Так. Ось так. Апрануць. Тактычныя. Угу. Тут у нас ось гэты. Так, апрануць. Пуховик, шинелька 2,6. Так, а гэта у нас 80%. Ну, гэта лепш будзе цёплае. Толькі адзінае, што ведаеце, шалік не. Мабыць, наадварот трэба, бо абарона 5, абарона 8, бачыце? Іх трэба месцамі змяніць. Так, і тут вонкавы слой, гэта таксама трэба будзе змяніць. Сюды зімовыя. А вось сюды армейскія. Ось так. Угу. Ну, нібы гатовы. Трэба зараз толькі ўсё паскідаць. Сюды. Ось так. Кідаем гэтыя берцы. Так, шалік на гэтыя марна скінуў. Гэта трэба будзе распердоліць. Тактычная куртка. І гэтыя мы распердолім, гэтыя распердолім на кавалачкі. Шкарпеты таксама. У мяне ўвогуле ёсць матэрыялы на тое, каб рамантавацца. О, у нас усё ёсць. Ды ўсё скідаем. Не будзем губляць часу. Я кажу, кідай. Так, далей, што у нас тут яшчэ ёсць? Усялякія дровы. Усялякія дровы. Так, гэта лепш перапрацаваць жа ж. Так, галінкі. Это мне падаецца, ўсё я знайду. Вось гэта толькі ўзяць з сабою. Медыцына. 3 шпрыцы, гэтыя, нібы ўсё патрэбнае. Так, вопратку мы пракантралявалі. Што там па ежы у нас?
кідай. Усё, астатняе добра. Тут у нас 2 кілаграмы гэтай ежы. Давай вось так зробім. Так, нож. Дакладна мы гэтае скінем. Вось гэта таксама. Секера мінус. Я не ўпэўнены ліхтар, калі ў мяне ёсць вось гэтае. Навряд ці мне патрэбны ліхтар. Будзе калі-небудзь. Так, гэта з сабой, вядома. Один дастаткова. Нож. Нож я ж скінуў, правда? Я кінуў яго, так. Гэта мне не трэба. Ну, гэта мне трэба, каб рамантавацца. Падчас хадзьбы. Усё. Так, далей мы гатовыя тут ісці ці як мы? Вырашыць да геатэрмальнай даліны. Ну што, першая гадзіна дня. Выдатна, мне падаецца. Возім на ўсялякі выпадак адну кніжку. Каб у нас была, зараз мы зробім захаванне, мне ж сюды выходзіць, напэўна. Вось, на гэтым мы захаваемся, перазапісваемся і кончым. Я пабягу па сваіх справах, вы пабяжыце ўжо да... Будзе дуже прыкра, калі мы ліхтар трэба будзе павярнуць. Ну, так. Што ёсць, то ёсць. Пойдзем у рэйд на твічы, як заўсёды, Ралев. Больш нікога няма. Так што вам велічазны дзякуй за прагляд, за ваши падпіскі, фолавы, ўсё такое. А мы з вами развітаемся ўжо на пару дзён, хутчэй за ўсё. Заўтра дакладна не будзе стрыма. Вось, так што пабачымся. Усім добрага настрою, як заўсёды падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. Усім пакуль.